Лукашенко зладзіў масавую перастаноўку чыноўнікаў. Наталью Пяткевіч прызначылі новай віцэ-прэм'еркай Беларусі, а Владзімір Каранік узначаліў Акадэмію навук. Што гэта значыць? Аналітык Валер Карбалевіч кажа, што ў краіне няма кадравай стабільнасці, а гэтыя змены могуць сведчыць пра кадравыя памылкі. Калі казаць пра Наталью Пяткевіч, то перамяшчэнне яе на пасаду віцэ-прэм'ера гэта паніжэнне. Пяткевіч не прапрацавала намесніцай кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі больш за год, а яе ўжо перамясцілі на новую пасаду. Гэта рэкорд. Бо Наталья Пяткевіч 3 разы сыходзіла з пасадаў у адміністрацыі прэзідэнта не ганарова. У 2010 годзе яна праваліла выбарчую кампанію. У 2014 годзе яе вызвалілі ад пасады памочніцы Лукашэнкі пасля скандалу з пранкерам, які прадставіўся сынам Януковіча. Апошні год яна адказвала за ідэалогію, і гэты яе сыход, паводле Карбалевіча, нельга назваць ганаровым.